Не толькі зняцце санкцыяў з беларускалію, але і дапамога з нафтай. Амерыканцы, імаверна, ідуць яшчэ далей у адносінах з Менскам, аднак Кіеў не прымае гэты план, а краіны Балтыі асцерагаюць сваіх грамадзянаў ад паездак у Беларусь. Галоўныя навіны на Белсаце ў чацвер. Запрашаю. Сенсацыйная інфармацыя з польскага выдання. ЗША рыхтуюць вялікую энергетычную ўгоду з Менскам. У Беларусь можа пайсці венесуэльская і азербайджанская нафта, што дазволіць зменшыць залежнасць нашай краіны ад Расіі. Пра гэта піша журналіст Збігнеў Парафьяновіч на старонцы «Віртуальна Польска». Паводле звестак крыніцы выдання, сярод украінскіх дыпламатаў сыравіна мае паступаць праз Літоўскую рэспубліку і Латвію. Правяралі ў гэтай справе і ўкраіну. Была прапанова выкарыстаць порт у Адэсе. Аднак афіцыйны Кіеў адмовіў амерыканцам і не хоча перазапускаць адносіны з Беларуссю. Паводле ж апісанага плану, нафта мела трапляць праз амерыканскіх пасярэднікаў на мазырскі НПЗ і адтуль прадавацца еўразвяз. Такім чынам рэжым змог бы абысці еўрапейскія санкцыі супраць расейскага паліва, бо беларускія нафтапрадукты, прынамсі фармальна, не паходзілі б з расейскай сыравіны. Лукашенко гатовы мабілізаваць у войска да паўмільёна беларусаў, адзначыў ён падчас учорашняй нарады з вайскоўцамі. Ці значыць чарговая плынь мілітарысцкай рыторыкі ўзурпатара пра тое, што Лукашенко сапраўды рыхтуе краіну да вайны, і ці самастойна ён у сваіх памкненнях? Прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе абароны і нацыянальнай бяспекі Вадзім Каванчук зазначае, вайсковыя колы на захадзе і ва ўкраіне даўно лічаць, што Беларусь не з'яўляецца незалежным вайсковым суб'ектам, а беларускае войска – гэта працяг узброеных сілаў Расіі. Злая воля Кремля, врешті-решт, і вирішить, коли і як Білорусь буде втягнута наўпрост в этот конфликт. То, что это відбудеться, все больше факторов указывает на это. Тут питання часу, коли Путин вирішить черговий раз підвищати віток ескалації. Рэжым у Беларусі такі, што там ніхто не можа быць у бяспецы. Гэтак прэм'ер-міністрка Літоўскай рэспублікі Інга Ругейнене пракаментавала 15-гадовы вырак для літоўскага грамадзяніна Міраслава Сатроцкіса. Вядома, што літоўца затрымалі падчас наведвання родзічаў у Беларусі. Драконаўскі тэрмін аформілі паводле артыкулаў «шпіянаж» і «агентурная дзейнасць». Тым часам служба дзяржаўнай бяспекі Латвіі параіла сваім грамадзянам устрымацца ад наведвання Беларусі і Расіі у даты святкавання Вялікадня. Калі вам усё ж неабходна паехаць у адну з гэтых краінаў, служба раіць не браць з сабой асабісты мабільны тэлефон, асабліва калі на ім ёсць працоўная і ўразлівая інфармацыя. На памежным кантролі звесткі з тэлефона могуць быць вынятыя, а сама прылада заражаная шпіёнскім ПА. Больш бяспечны варыянт выкарыстоўваць тэлефон з перадплачанай сім-картай, ад якога можна пазбавіцца пасля паездкі. Таксама не рэкамендуецца браць з сабой камп'ютар, флэшкі і іншыя носьбіты звестак. Завяршэнне вайны блізка, а Хурмузская пратока будзе вызваленая. Дональд Трамп выступіў са зваротам да нацыі з нагоды вайсковай аперацыі ЗША ў Іране. У выпадку, калі ўлады Ірану не пойдуць на ўступкі, у прыватнасці не разблакуюць стратэгічна важную Хурмузскую пратоку, прэзідэнт ЗША паабяцаў нанесці ўдар па энергетыцы краіны, якая, цытата, «верне Іран у каменны век, дзе ім самае месца». Таксама Дональд Трамп раскрытыкаваў дапамогу ўкраіне, якой, на ягоную думку, ранейшая адміністрацыя Джо Байдена надала зашмат і бясплатна. Раней выданне Financial Times паведамляла, што прэзідэнт ЗША пагражаў спыніць пастаўкі зброі ўкраіне праз механізм Pearl, калі саюзнікі не далучацца да абароны Хурмузскай пратокі. Неўзабаве пасля ціску генеральнага сакратара НАТО Марка Руте ключавыя краіны альянсу, такія як Францыя, Нямецчына і Вялікая Брытанія, выпусцілі сумесную заяву аб тым, што яны гатовыя падтрымаць місію. Вяртаемся да падзеяў у нашай краіне. У Беларусі з'явіцца адзіная сістэма продажу квіткоў на прыгарадныя, міжгародныя і міжнародныя аўтобусы рэгулярных маршрутаў. Адпаведны ўказ 1 красавіка падпісаў Лукашенка. Мэтай сістэмы стане аб'яднанне ўжо дзейных сервісаў у адзіны дзяржаўны сервіс. На думку распрацоўнікаў, гэта спросціць набыццё праездных дакументаў для пасажыраў і зробіць сістэму больш празрыстай. Платформу плануюць запусціць на базе дзяржаўнай лічбавай сістэме «Разумны горад», а прафінансаваць за кошт інавацыйнага фонду беларускай сталіцы. Даты запуску сервісу пакуль невядомыя.
У Менску кіроўца збіў на пешаходным пераходзе дваіх дзяцей, якія пераходзілі дарогу праз пераход пры дазволеным сігнале светлафору. Школьнікаў 8 і 11 гадоў даставілі ў шпіталь. Здарэнне адбылося напярэдадні вечарам на скрыжаванні вуліцаў Берасцейскай і Кіжаватава. 44-гадовы кіроўца Джылі паварочваў налева і не саступіў дарогу дваім малым пешаходам. Жыццю дзяцей цяпер нічога не пагражае, абставіны здарэння высвятляюць следчыя. Да трагедыі прывяло сутыкнення легкавіка «Ауді» з дзікай жывёлінай у Смалявіцкім раёне. 34-гадовая кіроўца накіроўвалася па трасе М1 у кірунку Менску, калі на дарогу выбег лось. Унікнуць сутыкнення жанчына не змагла. У выніку аварыі загінуў 40-гадовы пасажыр легкавіка. Кіроўцу з траўмамі даставілі ў шпіталь. Яшчэ адно здарэнне са смяротным вынікам адбылося на Літчыне. Там 38-гадовы кіроўца «Фольксвагена» здзейсніў наезд на раварыстку, якая пераязджала трасу па-за пешаходным пераходам. Легкавік вынесла ў кювет, дзе ён збіў яшчэ адну жанчыну на ровары. Абедзвюх пацярпелых перадалі медыкам, але, нягледзячы на іхныя намаганні, адна з іх, 84-гадовая пенсіянерка, памерла ў шпіталі. Выбух шаленства зафіксаваны на Берасцейшчыне. Пра рэзкі рост выпадкаў выяўлення смяротна небяспечнага захворвання паведамляе праўладны тэлеграм-канал «Первый рэгіён». Гэтак за 2 месяцы 26-го года ў вобласці выявілі 25 выпадкаў шаленства. Гэта ў 5 разоў болей за аналагічны перыяд летась. Часцей за ўсё вірус выяўляюць у лісіц, а большасць выпадкаў захворвання прыпадае на Берасцейскі і Маларыцкі раёны. Штодня ў гарадскі шпіталь хуткай дапамогі звяртаюцца 2-3 пацыенты, укушаныя жывёлінамі. Вірус шаленства перадаецца праз сліну жывёлінаў, напрыклад, праз укусы. Пераноснікамі могуць быць і хатнія гадаванцы, якія кантактавалі з дзікімі жывёламі. Таму медыкі рэкамендуюць рабіць штогод прафілактычныя прышчэпкі. На этапе клінічных сімптомаў шаленства мае 100% лятальнасць. Калі вірус трапляе ў нервовую сістэму, выратаваць заражаную жывёліну альбо чалавека немагчыма. Больш за 200 найменняў пратэрмінаванай прадукцыі знайшлі правяральнікі з Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю ў буйной краме сеткі «Грын» у Гомлі. З сённяшняга дня супермаркет зачынілі да выпраўлення парушэнняў. У хадзе выбарачнай праверкі працаўнікі маргу выявілі ў краме на вуліцы Мазурова пратэрмінаваныя цукеркі і мучныя вырабы, каўбасы, чыпсы і касметыку больш чым на 800 рублёў. Тэрмін рэалізацыі некаторых з іх мінуў яшчэ летам 25-го года. Пры гэтым у ведамстве асабліва падкрэслілі, што аб правядзенні праверкі адміністрацыя гандлёвага суб'екту была папярэджаная яшчэ месяц таму, але захады, каб ліквідаваць парушэнні, не былі прынятыя. Вясновае надвор'е здае пазіцыі. Канец гэтага і пачатак наступнага тыдня прынясуць у Беларусь заўважнае пахаладанне, паведамляе тэлеграм-канал «Метеовайб». Змены справакуюць адразу некалькі цыклонаў, што рухаюцца ў рэгіён са Скандынавіі. Калі сёння і заўтра дзённая тэмпература будзе сягаць 19 градусаў, то ўжо ў суботу варта чакаць ападка ў выглядзе дажджу і мокрага снегу. На дарогах магчымая галалёдзіца, уначы тэмпература будзе апускацца да -3, а дзённы максімум на поўначы краіны не перавысіць 7 градусаў цяпла. Пад знакам пахаладання пройдзе і пачатак новага працоўнага тыдня. І на завяршэнне пазазямная навіна. НАСА адправіла астранаўтаў у палёт вакол месяцу. Місія «Артэміс-2» распачалася паспяхова. Ракета Space Launch System стартавала з комплексу касмічнага цэнтру Кеннеді ў Флорыдзе. На борце карабля «Арыён-3» астранаўты НАСА Рид Уайзман, Крыстына Кох, Віктор Главер і адзін астранаўт канадскага касмічнага агенцтва Джерамі Хансен. Гэта першыя людзі, якія адправіліся ў кірунку месяцу пасля амерыканскай місіі «Апалоў-17» у 1972 годзе. Усяго астранаўты правядуць у космосе каля 10 дзён. Экіпаж мае абляцець месяц. Місія «Артэміс-2» – гэта этап праграмы, якая ставіць сабе за мэту зрабіць устойлівай прысутнасць чалавека на месяцы і падрыхтаваць місіі на Марс. Спадарства, стаўце ўпадабанне пад гэтым відэа, пакідайце каментары, памятаючы пра захады бяспекі. Яшчэ больш навінаў сёння ўвечары о 19 гадзіне менскага часу ў выданні «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Зычу добрага дня.